Міжнародны крымінальны суд, які месціцца ў Гаазе, пачаў расследаванне адносна злачынстваў супраць чалавечнасці, зробленых рэжымам Лукашэнкі. Так фармулюецца ў пазове, які Літва падала ў міжнародны крымінальны суд. Справа ў тым, што Беларусь не з'яўляецца чальцом гэтай арганізацыі, і дакумент гэты, пазоў гэты падала суседняя краіна Літва, якая якраз з'яўляецца чальцом. І пазоў тычыцца тых дзеянняў, якія рабіў рэжым Лукашэнка адносна беларускіх грамадзян, якія знаходзяцца на тэрыторыі Літвы. Пазоў быў паданы 1,5 года таму, і, магчыма, гэта гісторыя нічым бы не закончылася, калі б за гэты час не з'явіліся новыя аргументы на карысць таго, што патрэбна расследаванне. Маецца на ўвазе тыя працэсы выгнання беларускіх палітвязняў, якіх вызвалілі з беларускіх вязніц на тэрыторыю суседніх краін. І прычым гэты працэс павялічваецца і паскараецца з кожным прыездам у Менск спецпрадстаўніка ЗША Джона Коула. І менавіта ў дакуменце міжнароднага крымінальнага суда на гэтыя дэпартацыі і робіцца акцэнт. Што гэта азначае у практычным сэнсе для Беларусі, якія гэта можа мець наступствы? Найперш, гэта павялічвае міжнародную таксічнасць рэжыма Лукашэнкі. Цяпер спадзяванні на тое, што можна размарозіць адносіны з дэмакратычнымі краінамі, рэзка памяншаюцца. Больш за тое, і шмат якія краіны поўдня будуць з асцярожнасцю ставіцца да камунікацыі, да кантактаў не толькі з Лукашэнкам, але і з іншымі беларускімі чыноўнікамі. Таму што калі расследаванне ўжо пачалося, то хутчэй за ўсё можна прагназаваць, што яно закончыцца тым, што крымінальны суд выдасць ордэр на арышт чыноўнікаў, якія датычны да тых правапарушэнняў і, магчыма, і адносна Аляксандра Лукашэнкі. Нагадаю, што гэты суд у Гаазе выдаў ордэр на арышт Владзіміра Пуціна. Таму гэта парушае тыя планы, якія мае афіцыйны Менск адносна выхаду з міжнароднай ізаляцыі з дапамогай Злучаных Штатаў Амерыкі, з дапамогай таго перамоўнага працэсу, які ўжо ідзе з Злучанымі Штатамі. Можна меркаваць, што тыя надзеі, якія ўскладаў Аляксандр Лукашэнка на Раду міру, якую стварыў Дональд Трамп, таксама не моцна памогуць яму ў гэтай цяпер новай сітуацыі. Але ёсць чыннікі, якія, можна сказаць, спрыяюць Лукашэнку. Па-першае, гэта тое, што міжнародныя інстытуты ўсё больш страчваюць свой аўтарытэт, свой уплыў, сваю рэпутацыю, скажам, і Арганізацыя Аб'яднаных Нацый, і Сусветная гандлёвая арганізацыя, паралізаваная з-за тых тарыфных войнаў, якія зараз адбываюцца. І, дарэчы, гэта тычыцца і міжнароднага крымінальнага суду. Варта адзначыць, што Злучаныя Штаты таксама не з'яўляюцца чальцом, удзельнікам гэтай арганізацыі. Больш за тое, ЗША ўвяла санкцыі супраць міжнароднага крымінальнага суду за тое, што ён пачаў пераследаваць некаторых грамадзян ЗША і Ізраіля. Другі момант – гэта тое, што міжнароднае права цяпер, скажам, разбураецца, дэвальвуецца. Пра гэта сведчыць і вайна Расіі супраць Украіны, і падзеі, якія ладзілі Злучаныя Штаты вакол адносна Венесуэлы і адносна Ірану. Таму на гэтым тле можна сказаць, што калі і міжнародныя інстытуты, і міжнароднае права разбураецца, то і ўсё дазволена. Що дазволена тым аўтакратыям, тым лідарам дыктатарскіх рэжымаў, якія сёння пануюць у свеце. І гэта
чыннік, які хутчэй працуе на карысць рэжыму Лукашэнкі. Сёння свет такі цесны, такі ўзаемазвязаны, што вайна ў любой кропцы планеты адгукаецца, уплывае на сітуацыю ва ўсім свеце, у тым ліку і на Беларусь. І сёння эксперты абмяркоўваюць, якім чынам вайна вакол Ірана, якая ператварылася ўжо ў блізкаўсходнюю вайну, уплывае на Беларусь. Кажуць і пра падвышэнне цэнаў на нафту, і як гэта апасрэдавана праз Расію будзе ўплываць на беларускую эканоміку, і пра іншыя рэчы, напрыклад, як яна будзе ўплываць на адносіны Беларусі з Злучанымі Штатамі, з якімі зараз развіваецца нібыта перамоўны працэс, і сёння сітуацыя знаходзіцца напярэдадні нейкіх новых падзей, звязаных з магчымым візітам у Беларусь спецпрадстаўніка прэзідэнта США Джона Коула. У гэтай звязцы цікава заява міністра замежных спраў Беларусі Максіма Рыжанкова пра адносіны з еўразвязам. Ён папракнуў еўрапейскі звяз, папракнуў Еўропу у тым, што, маўляў, яна не рэагуе на тыя крокі па вызваленню беларускіх палітвязняў, якія ўжо былі зроблены ўжо цягам года і нават больш. Вы хотели, чтобы какие-то люди вышли, значит, на свободу, которые чуть было не привели к коллапсу здесь ситуацию в нашей стране? Ну, их вот выпустили. Ну, давайте, где ваша как-то реакция на вот эти вот гуманитарные шаги президента нашего? Их нету. Вы, говорите, что-нибудь еще. Ну, ребята, так не бывает. И, кроме того, если это сотрудничество будет или должно носить взаимовыгодный характер, ну давайте вместе шаги какие-то делать. Цікавае пытанне, сапраўды, што перашкаджае нармалізацыі адносін паміж Беларусю і еўразвязам, чаму Еўропа не ідзе па шляху Злучаных Штатаў, не здымае санкцыі ў абмен на частковае вызваленне палітвязняў. Праблема тут у тым, што санкцыі еўразвязу, галоўныя санкцыі, асноўныя, самыя жорсткія, былі прыняты не за парушэнне правоў чалавека, а за мігранцкі крызіс і за падтрымку Беларусю Расіі у яе агрэсіі супраць Украіны. Таму сёння еўрапейскія палітыкі глядзяць на сітуацыю ў нашым рэгіёне, на адносіны і з Расіяй, і з Беларусю, з гледзячы бяспекі. Менавіта пытанне бяспекі з'яўляецца галоўнае, а ўсе астатнія тэмы і эканамічныя, і праваабарончыя адыходзяць на іншы план. І таму еўрапейскія краіны, найперш суседзі Беларусі, зараз усяляк прымаюць захады па ўзмацненні бяспекі і ствараюць там на мяжы новыя інфраструктуры абарончыя, і плоты, і ахоўныя зоны, і нават мінныя палі збіраюцца будаваць. З іншага боку, афіцыйны Менск падлівае алей у гэты агонь. Ён таксама кажа пра некія пагрозы на адрас суседзяў, робіць некія мілітарысцкія гульні, праверку гатоўнасці, мабілізацыі рэзервістаў. Лукашенко перыядычна кажа пра тактычную ядерную зброю Расіі, якая тут збіраецца з'явіцца ў Беларусі, пра ракетный комплекс «Орешник». Первые позиции оборудованы ракетного комплекса «Орешник». Он у нас со вчерашнего дня и заступает на боевое дежурство. І зразумела, што гэта не садзейнічае нармалізацыі, размарожванню адносін, разрядкі адносін і так далей. Ну і акрамя таго, беларускія ўлады не ідуць на некія сістэмныя змены, не вызваляюць усіх палітвязняў, не спыняюць палітычныя рэпрэсіі, не ладзяць нейкія сістэмныя перамены ў палітычным ладзе. І да таго ж, мусіць, у Менску разлічваюць на тое, што ЗША будуць ціснуць на еўрапейскі звяз у плане таксама змякчэння ці адмены санкцый.
Але, гледзячы па ўсім, гэтыя надзеі марныя, і да заканчэння вайны ва ўкраіне разлічваць на некія перамены да лепшага боку ў адносінах Беларусі з еўрапейскім звязам наўрад ці выпадае. У чацвер Александр Лукашенко правёў эканамічную нараду, дзе галоўным пытаннем была барацьба з пасярэдніцтвам. Если где-то чего-то не так, а концепцию мы прекрасно понимаем, посредничество – это зло, его надо искоренять. Ситуация дзіўная, таму што гэтую праблему Александр Лукашенко рашае ўжо 31 год і ніяк яе вырашыць не можа. Бо гэтая праблема закладзена ў сам падмурак беларускай мадэлі эканамічнай, беларускай сацыяльнай мадэлі з велізарнай доляй дзяржаўных прадпрыемстваў. Такой праблемы, як пасярэдніцтва, увогуле не існуе ў краінах з рынкавай эканомікай, дзе гаспадары, бізнесоўцы вырашаюць свае праблемы і ніякім пасярэдніцтва не перашкаджае, магчыма, часам дапамагае. А ў беларускай мадэлі дырэктара дзяржаўных прадпрыемстваў штучна прыдумляюць некія пасярэдніцкія структуры, каб атрымаць некі прыбытак, некія грошы ў дадатак да заробку, дырэктарскага заробку там, ці заробку некага чыноўніка. При этом свыше 50% факты получения взяток. То есть на этом посредничестве вырос целый слой бандитов, жуликов и проходимцев. І таму барацьба з пасрэдніцтвам вырашаецца вельмі проста. Перадаць уласнасць, перадаць эканоміку ў рукі прыватных гаспадароў, у рукі бізнесоўцаў, і праблема проста знікне. І не трэба будзе вырашаць, не трэба будуць розныя нарады і гэтак далей. Але Лукашенко на гэта не ідзе, бо рынкавыя механізмы не дазваляюць ажыццяўляць такі кантроль вялізны за грамадскім, сацыяльным, эканамічным жыццём, які дазваляе цяперашняя беларуская эканамічная мадэль, яна аптымальная для ўтрымання ўлады. Таму, колькі Лукашенко яшчэ будзе пры ўладзе, ён увесь час будзе змагацца з гэтым пасярэдніцтвам без асаблівых вынікаў.